Сябры, вітаю. Ідэя праекта «Веліч роднай мовы» высакародная і багатая ў сэнсавых адносінах. Але ж спадзяюцца аўтары, што гараджане, што будуць адпачываць на прадстаўленых арт-аб'ектах, паглыбіцца ў іх сэнсы, паспрабуюць зразумець задуму мастака, колеравыя спалучэнні, у выніку прасякнуцца любов'ю да роднай мовы. Праект мы задумалі як сацыяльна-культурны, які будзе спрыяць успрыяццю увогуле нашай роднай мовы. Я думаю, што ўсё будзе зашмат зразумела, і асноўны дасыл, які мы хацелі падаць і дадаць да нашых людзей, што мова гэта зручна, мова гэта якасна, мова гэта прыгожа, утульна, і гэта самае наша. Дарэчы, ідэя колеравых спалучэнняў з'явілася з самага пачатку ці стала вынікам пэўнага творчага пошуку? Шчыра кажучы, нам патрэбныя былі нейкія рэгіянальныя адметы. Кожны рэгіён, ён афарбаваны на свой лад. Мы звярнуліся да навуковых прац, нарэшце Міхася Раманюка, які вывучаў народныя строі рэгіёнаў Беларусі, і вельмі добрай працы Міхаіла Анімпадыстава «Колер Беларусі». І адштурхоўваючыся ад іх, мы знайшлі менавіта характэрныя для кожнай мясцовасці колеры, якія афарбавалі нашыя лідары. І ўсё ж мне падаецца, наўрад ці простыя гараджане, на якіх разлічаны аб'екты, знаёмы з працамі Міхаіла Анімпадыстава ці Міхася Раманюка. Але ж без гэтага ведання нельга ўсвядоміць ідэю праекта. Мы спадзяемся, што мы настроім нейкія суадносіны з карыстальнікамі гэта нашага кантэнту, прадукту, пасылу, таму што хто прыйдзе і акрамя простага карыстання Wi-Fi ці як вулічнай мэблі гэтых арт-аб'ектаў будзе адказваць на пытанне, чаму такі колер мастак выкарыстоўваў тут, што было з прадмовай пра гэта, чаму Анімпадыстаў, чаму геральдыка, чаму можа колеры фальклорныя, чаму яшчэ нейкія сімвалы. Мы ўвесь час намагаемся знайсці нейкую ідэю і каларыстычную ўвасабленне нашых гарадоў. У сталіцы, па-першае, а чаму не? Можа, гэта нейкі спосаб і нейкі шлях спецыфічны, каб мы знайшлі сімволіку нашага горада і ўвасаблення нават у колеры. Кожная група людзей знойдзе там нешта свае, так? Але найперш мова, яна прывабна выглядае ў якасці фармальнай, як такія вялікія літары, цацкі, так? З якімі можна гуляцца, якія інтэрактыўныя, на якіх можна сядзець, ляжаць. Але ці проста было ўпісаць скульптуру ўжо існуючы гарадскі дызайн? Мы хацелі наладзіць гэтую камунікацыю. Мы не хацелі даць проста слоган «Я люблю Мінск», ці «Я люблю Магілёў», ці «Я люблю маю сталіцу». Нам хацелася, каб гэта было дачыненне да кожнага, чтобы мастацкія сродкі спрыялі дыялогу. Мы увогуле ставілі пытанне перад уладамі кожнага горада і рэгіёну з такімі пасыламі і дасыламі, каб гэта было менавіта так, каб гэта працавала з людзьмі і з кожным, хто бачыць гэта ці захочуць карыстацца гэтым аб'ектам. Мы хацелі рабіць модную фішку. Мы хацелі раскрыць семантыку беларускага слова. Мы спадзяемся, што праект будзе жыць і далей будуць у нашых гарадах па ўсёй рэспубліцы з'яўляцца словы, розныя словы, якія будуць кантактаваць з карыстальнікамі нашага арт-праекта. Дзякуй, сябры, за ідэю, за любоў да роднай мовы і чакаем мову на вуліцах горада.